Дыялог старшыні Брэсцкага абласнога савета дэпутатаў з жыхарамі вобласці з дапамогай прамой тэлефоннай лініі праходзіць рэгулярна. Тэматыка зваротаў самая розная. Шмат пытанняў было па рабоце камунальнай гаспадаркі, працаўладкаванні. Так жыхарка Івановскага района папрасіла дапамогі. Ёй хутка на пенсію, а ферма, дзе яна працавала, закрываецца. Ничего не должно делаться по-хитрому, как вы сказали. Если уже возникл такой вопрос по закрытию предприятия, то, конечно же, надо думать, как помочь людям, которые там работали. Трудоустроить, кто-то на пенсию, кто-то куда. Но тут все должно склониться в сторону человека. Подключим наш и комитет по труду, да, и профсоюзы, наверное, попросим, чтобы они посмотрели внимательно. Ведь надо каждому человеку постараться помочь. Если вам год до пенсии, это одно. Если кому-то 10 лет до пенсии, это немножко второй вопрос. Нам тоже надо думать, как помочь этим людям найти работу. Поэтому, наверное, что-то там не так делается. Мы посмотрим. Былі пытанні па добраўпарадкаванні і іншыя. Калі гаварыць аб актыўнасці жыхароў розных рэгіёнаў вобласці, то на гэты раз больш за ўсё тэлефонных злучэнняў было з Пінска. На другім месцы з аднолькавай колькасцю Іванаўскі і Івацэвіцкі раёны. Многія з праблем вырашаліся амаль што аднамомантна. Даваліся даручэнні спецыялістам, былі і больш складаныя. Такія прамыя тэлефонныя лініі ўлады з жыхарамі вобласці дазваляюць больш поўна ўявіць праблемы, якія існуюць на месцах, даць ацэнку работы мясцовым органам улады.